Куліч Захар, вучень 6 Г класа, Маладзечынская сярэдняя школа нумар 1, імя Янкі Купалы. Кандрат Крапіва, дзівак, наватар. Нямала ёсць яшчэ натур, дзівацкіх паміж нас. Жыве адзін такі Артур папросту, а па нас. Наватар, што не гавары, мастак па-свайму гнуць. Усё нагамі дагары гатоў перавярнуць. Што да яго стварыў народ, яму не пад нутро. На ўсё ён толькі крывіць рот і буркае старо. Ці ёсць з таго карысць, ці не здольны думаць ён. А рад усякай навіне зямны аддаць паклон. І так ён прагне навіны, у такі вашу азарт, што нават стаў насіць штаны шырынкую назад. Усё і ваколіца на ўздзіў, я праўду гавару. Ён нават сад перасадзіў, карэннямі ўгару. Тут людзі ахнулі. Ого, вось гэта навіна! Пасля спыталіся ў яго, а дзе ж садавіна? Кастусь Цыбульскі, чаканне. Ты прыціскаеш да вачэй хусцінку, і слёзы наплываюць зноў і зноў. Жаўцеюць у альбоме фотаздымкі дзяцей, што пажаніліся з вайной. Не бразне клямка і не рыпне брамка, як некалі ў далёкія гады, а толькі вокны з вечара да ранку гараць агнём чаканне маладым. Зноў крыгалом плывуць за крыгай крыга, плыве з лазы задумлівы дымок. Ляцяць буслы, вясну нясуць на крылах, а мо сыны вяртаюцца дамоў. Да неба ўзняты рукі абеліскаў, праз бляск гарачы вечнага агню. Сціхае нават малады вятрыска, каб не спужаць святую цішыню.